Евдокия Лось. Васильки на праспекце. Перед витринай каля гума, дзе прадаюцца піражкі, маўкліва сіню сярод тлуму лінулі ў вочы Васількі. Куды ішла, куды спяшыла, кінатэатрык на рагу. Не падышла і не купіла цвет, без якога не магу. Мне з ім і ўлетку любоў поле, а тут глядзіць сярод імжы, было б жмутка таго даволі сум вераснёўскі перажыць. Тым фільмам, забаўкаю штучнай, душа і дня не пражыла, а тут бы з полем неразлучнай да зблеклай красачкі была. Ды нехта ў чарадзе рабочай спыніўся, Васількі купіў, тады ўжо хуценька пакрочыў, кіно і краскі спалучыў.